На Гомельшчыне шмат таленавітых людзей, таму культурнае жыццё і афіша заўсёды насычаная. Кожны год з'яўляюцца новыя праекты і іх прыхільнікі. Па выніках 2025 года экспорт культурных паслуг значна вырас, а гэта значыць, што ёсць патэнцыял. С учетом развития программы социально-экономического развития нашего региона, туристическая индустрия, конечно, в приоритете. Мы все слышали поручения главы государства в этом отношении. Конечно, культура является составляющей, курирует работу развития фестивального туризма, развития событийного туризма, развития туризма, в рамках которого посещаются объекты историко-культурного наследия. Именно в этом направлении и будет работать отрасль культуры в рамках государственной программы будущей пятилетки. Дарэчы, у 2026 годзе Гомельшчына будзе сталіцай двух міжнародных фестываляў. Гэта Сожскі карагод, які адбудзецца ў Гомелі, у Ляскавічах пройдзе Зоўпалесся. Міжнародны фестываль – это культурных традыцый. Запланавана і шмат рэспубліканскіх форумаў, у прыватнасці Берагіня, якая збярэ аматараў фальклорнага мастацтва. Гасцей чакаюць у Акцябрскім раёне.